7 чэрвеня пятніца ў эфіры Белсад Зум, з вами Віталь Бабін. Вітаю, і сёння ў нас. Варшава патрабуе ад Беларусі выдаць мігранта, які нанёс смяротнае раненне жаўнеру на мяжы. Тым часам прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда склікае Раду нацыянальнай бяспекі ў сувязі з забойствам вайскоўца. Якія крокі зробіць Варшава ў дачыненні рэжыму Лукашэнкі? Ініцыятыва «Байсол» паведаміла пра першы выпадак пазбаўлення грамадзянства з-за палітыку. Павел Латушка ўпэўнены, што гаворка ідзе пра яго або Святлану Ціханаўскую. Памежны камітэт Беларусі гатовы правесці расследаванне смяротнага ранення польскага салдата на беларуска-польскай мяжы. Пры гэтым беларускія памежнікі сцвярджаюць, што інфармацыі аб трагедыі да іх не паступала. Польша патрабуе высветліць асобу і выдаць падазраванага ў забойстве польскага вайскоўца, а таксама спыніць правакацыі на польска-беларускай мяжы. Адпаведную ноту ўручыла часоваму паверанаму ў справах Беларусі Алексею Панкратенку Міністэрства замежных справаў Польшы. Напярэдадні ў варшаўскім шпіталі сканаў польскі вайсковец, якога мігрант параніў ножом на беларускай мяжы 28 траўня. Нелегальныя мігранты на мяжы апошнім часам паранілі 4 польскіх жаўнераў. Дазвол польскім ахоўнікам на мяжы выкарыстоўваць зброю ў выпадку пагрозы відавочна неабходны, але гэта вымагае зменаў у законе, распавёў сёння прэм'ер-міністр Польшы Дональд Туск. Ідзецца пра тое, каб палажэнні закону адназначна падтрымлівалі польскага жаўнера, калі ён дзеля ўласнай абароны, ці дзеля абароны польскай тэрыторыі, ці дзеля абароны мяжы Польшчы выкарыстоўвае зброю. У панядзелак адбудзецца паседжанне ўраду і сустрэча з прэзідэнтам. Пакуль не зменяцца правілы, мы чакаем ад пракуратуры, ад вайсковай жандармерыі, ад паліцыі такіх дзеянняў, безумоўна, адпаведных закону, якія ў межах права будуць служыць Польшчы і польскім жаўнерам. Прынцып прапарцыйнасці відавочна парушаны. Службовец мусіць мець пачуццё абароненасці законам. Гэта цяпер справа нумар 1. Да яе трэба падысці максімальна адказна. Увесь наступны тыдзень мы будзем кансультавацца з шэраговымі вайскоўцамі і памежнікамі, каб удакладніць іхнае чаканне адносна змены закону, каб яны адчувалі падтрыманне дзяржавы і польскага грамадства падчас выканання іхнай працы. З нами на сувязі журналіст ОНЕТ.ПЛ, былий дипломат Вітальд Юраш. Вітаю вас, Витальд. Добрый день. Ну, уже Варшава требует выдать для суда подозреваемого в нападении на польского солдата. При каких условиях Минск может выдать этого подозреваемого и вообще пойдет ли она на такой шаг? Да не думаю. Я только что прочитал заявление Анатолия Глаза, то есть представителя МИДа Республики Беларусь, который сказал, что надо возобновить все контакты на границе. Ну, короче, если я правильно понимаю то, что он сказал, то Беларусь требует снятия санкций взамен за какие-то непонятные обещания касательно вот того, что произошло. Но такого не может быть, учитывая войну в Украине. То есть, скорее всего, ничего тут не получится. Притом, я честно скажу, что если я бы видел шанс договориться с Минском, чтобы он вышел из зоны влияния России, тогда я был бы готов, хоть это аморально, на такого рода сделку, но такого шанса я не вижу. То есть мне лично кажется, что мы Беларусь проиграли, и притом проиграли на годы. Напротив, считаете ли вы, что Варшава может еще большее количество санкций ввести против официального Минска вот в связи с этим инцидентом? Да, я думаю, что можно просто закрыть границу полностью. Ну, кроме как для пассажирского потока, поскольку это все-таки другое, но нельзя ударять по нормальным людям. Но вопрос, поможет ли это, либо нет. Просто тот солдат, который, к сожалению, погиб, но это только контекст в большой картине взаимоотношений.
То есть для нас более принципиально, чтобы у нас на границе была все-таки белорусская армия. Все-таки я имею в виду, ну, белорусская армия, которая подчинена диктатору, но белорусскому диктатору, а не российскому диктатору. Это куда важнее вот, смерти этого солдата. Я знаю, что это звучит очень цинично, но так это и на самом деле есть. Но дело в том, что я не вижу на тот момент уже большой разницы между белорусским диктатором и российским диктатором. То есть я боюсь, что, к сожалению, независимость Беларуси, она чисто теоретическая. Ну, то есть фактически вы считаете, что то, что произошло, могло быть спланировано непосредственно в Кремле, а не в Минске? Нет, этого я не сказал. Я думаю, что это был просто, ну, этого, скорее всего, не спланировали. Тут, понимаете, при таком напряжении такое может очень легко произойти. Притом я не уверен, что это последний такого рода случай. Если речь дойдет до какой-то перестрелки на границе с участием мигрантов, которые похожи на группу Вагнера, ну вот это будет уже спланировано, да? А и этого исключить нельзя. Что тогда, на ваш взгляд, может произойти дальше, если действительно этот конфликт разрастется и таких случаев может стать больше? Ну, если с белорусской стороны будут какие-то такого рода провокации, что вот какие-то мигранты откроют огонь по нашим солдатам, просто надо тоже открыть огонь и убить всех, которые это будут делать. Притом я говорю точно всех. Вне зависимости от того, кто в первом ряду а кто во втором ряду. А если во втором ряду представителей КГБ Беларуси, то надо их тоже убить просто. Просто надо вот этому режиму дать по морде в таком случае, чтобы они точно понимали, что и как. Ну, я надеюсь, до такого не дойдет. Уже в понедельник президент Польши Анджей Дуда собирает Совбез, и где будут выработаны новые правила для польских пограничников. И как раз-таки вот речь о том, что могут разрешить им применять оружие против нелегальных мигрантов. Насколько это вероятно? Ну, понимаете, у нас выборы в субботу. И, к сожалению, наши политические лидеры, они не ведут себя зрело. Они, к сожалению, ведут себя как в песочнице. И все эти поездки президента, премьер-министра на границу, все эти совещания, они не нужны. Решения можно принять, и даже лучше было бы, чтобы КГБ Беларуси не знало, какие решения были приняты. Ну, поскольку у нас есть выборы, надо вот это делать таким вот способом не очень умным. При этом пограничный комитет Беларуси заявляет, что у них нет просто информации достаточной для того, чтобы расследовать это дело. И вместе с тем власти Беларуси заявляют, что они хотели бы либо самостоятельно провести расследование этого инцидента, либо совместно с Варшавой. На ваш взгляд, почему, в принципе, есть такое заявление? Действительно ли власти Беларуси испугались того, что произошло на границе 28 мая? Ну, вот этого я не знаю, откровенно говоря. То есть, я думаю, что ну, это возможно, поскольку, да, если было бы принято решение о полном перекрытии границы, но это принесло бы ущерб экономике Белоруссии. Но вопрос, разве это в наших интересах, чтобы этот ущерб вот сделать, либо нет? Поскольку если мы это сделаем, то Беларусь будет еще более зависеть от России. То есть тут, понимаете, выхода хорошего нет. То есть я год с лишним руководил нашим посольством, польским посольством в
Беларуси. И тогда мне лично казалось, что с режимом Лукашенко стоило разговаривать. Да, это была диктатура, да, то, что я предлагал, было аморально, но я же занимался политикой, а не был священником. То есть моральность – это не самое главное, чем я занимался. Ну, тогда Беларусь была еще относительно независимая. Вот сейчас уже нет. И мне лично кажется, что все те, которые тогда говорили, что нельзя разговаривать с Лукашенко, были либо не очень умными, либо работали на Российскую Федерацию. И я знаю, что многие обижаются, когда я такое говорю, но ну, давайте посмотрим, как это было. Кто когда, что говорил. Поскольку сейчас выхода уже нету. А еще пару лет тому назад можно было разговаривать. И еще пару лет тому назад Великобритания направляла, например, солдат спецподразделений на учения в Беларуси. На маневры, простите, с белорусами. Это, то есть их не было много, но все-таки вот этих солдат направляли. То есть Беларусь тогда была, конечно, ближе России, чем Запада, но все-таки не полностью, так сказать, в путинском кошельке. А сейчас она полностью. И кто-то за это отвечает. Не только в Минске. Скажите, вот вы как раз таки сказали, что Польша, хотелось бы, чтобы она имела полное право отвечать вот на эти провокации оружием. Не кажется ли вам, что, в принципе, Москва и добивается того, чтобы такие провокации происходили, чтобы непосредственно начать военные действия с территории Беларуси против Варшавы? Нет, я не думаю, что Москва хочет войны с НАТО. Москва не способна взять Харьков. Москва не способна выиграть войну с Украиной. У Москвы нет достаточно сил, чтобы начать войну с НАТО. Москва зато очень хочет того, чтобы мы поверили, что вот-вот будет война, Третья мировая, они там применят ядерное оружие. Ну вот, да надо сдаваться. Надо просто бросить Украину, поскольку вот-вот завтра будет война, да, а если завтра война? Ну вот это именно то, чего они хотят. Как только я такое слышу, я просто их хочу послать на 3 буквы, простите за выражение, чтобы они перестали. Вот это и плюс их агентура в Польше, которая постоянно говорит о том, что якобы они готовятся к войне с НАТО. Но при помощи чего? Они будут с Соединенными Штатами, с Германией, с Францией, с Польшей, со всеми остальными странами вести вот эту войну. Я не хочу, чтобы на границе была перестрелка. То есть насчет мигрантов, мне кажется, что у наших военных должно быть оружие, но не летальное оружие. Но в случае атаки при помощи летального оружия, но вот тогда, я это имел в виду, вот тогда надо ответить огнем. Поскольку режим в Минске только вот такой язык понимает, да. Но в общем-то надо стараться, чтобы на эти провокации отвечать умно, я бы так сказал. Вот. Дякую вялікі вам за гэтую размову. Спасибо большое. А як ставяцца палякі да падзеяў на беларуска-польскай мяжы? Якіх захадаў чакаюць ад сваіх уладаў? І што думаюць пра дзеі беларускага рэжыму? А пытанне на вуліцах Варшавы зладзіў Белсат.
No, polskie władze muszą postępować. Улады Польшы павінны рабіць так, каб польскія жаўнеры маглі ахоўваць межы, каб яны пачуваліся упэўнена і каб ім нічога не пагражала з боку нейкага пракурора. Трэба неяк залагодзіць сітуацыю, каб яны не неслі адказнасці за стрэлы. Не толькі я, але і шмат людзей даўно ўжо ставяцца крытычна да цяперашняга становішча. Bardzo ciężki temat, bo Вельмі цяжкая тэма, бо гаворка ідзе пра бяспеку краіны і гуманітарныя аспекты. На мой погляд, мы мусім бараніць свае межы і ўзмацняць палітычны ціск на Беларусь, каб яна разам з Расіяй спыніла дыверсійныя напады на мяжу. Мне вельмі шкада гэтых жаўнераў. Нават уявіць сабе не магу, які ціск адчуваюць гэтыя службоўцы, якія бароняць нас коштам уласнага жыцця. Польскія ўлады павінны вынесці гэтае пытанне на абмеркаванне еўразвязу. Трэба зрабіць так, каб еўрапейскі звяз узяў на сябе праблемы аховы і бяспекі мяжы. Бо гэта мяжа еўразвязу, а не толькі Польшчы. А што мы можам зрабіць? Нічога. У рэчыцкім раёне бензавоз упаў у Дняпро, адбылася ўцечка паліва. Чыноўнікі сцвярджаюць, што прынялі ўсе захады, каб зменшыць шкоду навакольнаму асяроддзю. Кіроўцу адправілі ў шпіталь. Іншыя навіны Беларусі і свету ў нашым аглядзе. 4 гады таму арыштавалі Паўла Севярынца. Ён вяртаўся з Менскай камароўкі з перадвыбарчага пікету Святланы Ціханаўскай. Да пачатку пратэстаў 2020 года заставалася 2 месяцы. Праз год Паўлу Севярынцу прысудзілі 7 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму, нібыта за рыхтаванне масавых закалотаў. Летась суд пастанавіў перавесці палітвязня ў турму на 3 гады. У Беларусі скараціліся золатавалютныя рэзервы. Станам на 1 чэрвеня сёлета гэтыя рэзервы склалі амаль 8,5 мільярдаў долараў. Гэта на 30 мільёнаў меней, чым 1 траўня. Звесткі апублікаваў Нацыянальны банк. Сёння ўначы расійскае войска атакавала інфраструктурныя аб'екты ўкраіны. ЗСУ справаздачыліся, што знішчылі ўсе ракеты і 48 ударных дронаў. У Нікаполі Днепрапетроўскай вобласці пацярпелі 2 жанчыны. Пашкоджаныя 1,5 дзесятка прыватных будынкаў і лінія электраперадачы. У Кіеве паветраная трывога працягвалася 4 гадзіны. Там пацярпелых няма. Горача было гэтаю ноччу і ў Арменіі. Непадалёк Еревану выбухнула аўтазапраўка. Прынамсі 7 чалавек пацярпелі. 2 ў рэанімацыі ў цяжкім стане. Стан яшчэ 4 цяжкі, але стабільны. Меркавана на станцыі выбухнуў рэзервуар з вадкаванага газу. А у нас першы выпадак пазбаўлення беларускага грамадзянства за палітыку. Пра гэта паведамляе ініцыятыва «Байсол». Неназваная асоба атрымала беларускае грамадзянства ў 1991 годзе пасля развалу Савецкага Саюзу. Тады аўтаматычна сталі грамадзянамі незалежнай Беларусі ўсе, хто нарадзіўся ў БССР і жыў доўгі час у Беларусі. Прытым не заўсёды улічваліся нюансы: прапіска, сваяцкія сувязі, месца нараджэння і гэтак далей. І вось цяпер падставаю для пазбаўлення грамадзянства актывіста сталі акурат тыя самыя нюансы. Вашай увазе каментарыі адваката Алеся Михалевіча. Розныя канвенцыі паказваюць і кажуць аб гэтым пряма, што кожны чалавек мае права на грамадзянства. Таму калі іншага грамадзянства няма, безумоўна, гэта вельмі істотнае і сур'ёзнае парушэнне. Ну, але мы ведаем, што беларускія ўлады думаюць пра любыя варыянты, і пазбаўленне грамадзянства – гэта адзін з такіх метадаў ціску, які, на мой погляд, дарэчы, не будзе абсалютна працаваць, таму што большасць людзей, падобных людзей, якіх будуць пазбаўляць грамадзянства, знаходзяцца ў развітых краінах цывілізаванага захаду, в Еўрасаюзе, ў Штатах, у Канадзе. Таму, як на маё меркаванне, гэта дастаткова слабы механізм, але таксама ён паказвае, што ўлада мае паўнату, все магчымасці для таго, каб і караць, а калі не могуць дастаць чалавека, ну то проста пазбавіць грамадзянства. Хіба калі такія прыклады будуць, то хтосьці можа адзінкавы і пры нейкіх вельмі маленькіх тэрмінах, а можа быць і пры адсутнасці тэрмінаў. Таму я думаю, што гэта проста ўлада чарговы раз, як дзіцё, мацае межы дазволенасці, глядзіць, якія метады працуюць, што працуе, што не працуе, і якая рэакцыя на гэта з боку нас, я маю на ўвазе грамадзянскай супольнасці беларусаў, якія застаюцца незалежнымі. Такія нормы рэакцыі не будзе ніякай, бо калі хаця б экстрадыцыйныя працэсы і падачы ў вышук маюць сваімі
патэнцыйнай праблемай тое, што чалавека дзесьці ў нейкай краіне арыштуюць, яму давядзецца сядзець у турме, будзе нейкая рызыка экстрадыцыі ў Беларусь, ну то пазбаўленне грамадзянства, як на маё меркаванне, увогуле не стварае ніякіх праблемаў. Тым больш, што Інтэрпол, да прыкладу, забараніў Беларусі ўжо некалькі гадоў падаваць інфармацыю, базу страчаных пашпартоў. Для таго, каб не было вось гэтага злоўжывання тым, што ваш пашпарт ануляваны і вы з ім не можаце ездзіць, ну то апошнія хіба факты падачы ў гэтую базу былі ў 2021 хіба годзе, ці 2020. Безумоўна, гэта магчыма, што пачнуць складаць спісы на сотні людзей, пачнуць інстытуцыянальна людзей, якія ўвайшлі в нейкія органы, якія працуюць у нейкай структуры. Так, гэта цалкам магчыма, але, як я ўжо казаў, гэта істотна нічога не зменіць. То нічога не зменіцца. Мало таго, для мяне, напрыклад, нават тое, што беларуская дзяржава, калі, не дай Бог, ад мяне адмовіцца і скажа, што я больш не грамадзянін Беларусі, гэта не тыя людзі, якія з маёй кропкі гледжання маюць права прадстаўляць беларускую дзяржаву, таму як да беларускага народа, так і да беларускай дзяржавы нармальнай у мяне стаўленне не зменіцца, я застануся беларусам і для сябе грамадзянінам Беларусі. Корпорация Boeing паспяхова здзейсніла першы пілатуемы запуск корабля Starliner да міжнароднай касмічнай станцыі. Это была трэцяя падобная спроба, дзве папярэднія адмянілі праз тэхнічныя прычыны. Працэс запуску Starlinera без каментара. І гэта ўсе навіны на сёння. Глядзіце нас у будні адразу пасля выдання аб'ектыву. Зычу спадарству добрых выходных і да сустрэчы на наступным тыдні.